Новасёламі гэтага дома на вуліцы Луцкай у абласным цэнтры Яна Яўчук з мужам сталі ў мінулым годзе. Вырашылі жыць асобна і сталі ў чаргу на паляпшэнне жыллёвых умоў. Варыянт арэнднага жылля падказалі бацькі. Маладая сям'я звярнулася ў гарвыканкам, дзе атрымала станоўчы вынік. Мы подали все документы, которые нужны были. Нам сказали, что это возможно. Там ждали мы, наверное, недели 2-3. Ну, так, плюс-минус. Вот. Все, нам позвонили и сказали, вот. Ну, нас устроил этот вариант очень хорошо. Нормально, удобно здесь. Усяго ў абласным цэнтры каля 2000 арэндных кватэр, каля 600 з іх у новабудоўлях. Дамы прапісаліся на Рабінавай, Грыбаедава, Махновіча, бульвары касманаўтаў. Сваіх новасёлаў у снежні сустрэне і гэты дом на Луцкай. З 80 кватэр больш за палову заселяць тыя, хто меў патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Аб запатрабаванасці арэнднага жылля кажуць лічбы. На одну кватэру прэтэндуюць да 4 сем'яў. По мере освобождения квартир или по мере сдачи новых домов в эксплуатацию мы в установленном порядке рекламируем квартиры, и граждане могут обратиться с соответствующим заявлением в службу «Одно окно» Брестского горисполкома. То есть это практически каждый месяц мы на нашем сайте горисполкома размещаем информацию и, соответственно, принимаем заявления от граждан. Усяго в области звыш 12,5 тысяч арэндных кватэр, больш за ўсё ў буйных гарадах – Брэсце, Баранавічах і Пінску. Будаўніцтва такога жылля амаль цалкам фінансуецца з абласнога бюджэту. Яшчэ адна крыніца – сродкі арэнднай платы. Сярэдні кошт квадратнага метра залежыць ад маштабу населенага пункта. Установлены коэфіцыент памнажаецца на суму базовой величыні. Самыя дарагія квадраты у Бресте, самые танные у сельской местности. Второе значение имеет степень благоустроенности. Если там холодное водоснабжение, горячее, если центральное водоотведение и теплоснабжение, то есть если отсутствует какой-либо из видов благоустройства, то стоимость за него снижается на 10%. То есть в сумме до 40% возможно еще снижение. Тем, кто вырашыў атрымаць арэнднае жыллё, нагадваюць і пра умовы, прадугледжаныя законодаўствам. Граждане, которым предоставлено коммерческое жилье на период трудовых отношений, с учетом нуждающихся в улучшении жилищных условий, не снимаются. В случае, если данное жилое помещение предоставлено по иным основаниям, то есть в общем порядке, то такие граждане подлежат снятию с учетом. Жыхароў арэндных кватэр часта цікавіць пытанне, ці змогуць яны пасля прыватызаваць гэтыя кватэры. Пакуль адказ адмоўны. Заканадаўствам такія працэдуры не прадугледжаны. Плануецца, што ў наступным годзе фонд арэнднага жылля ў Брэсцкай вобласці папоўніць яшчэ 350 кватэр. Евгения Мороз, Тигран Акопян, телерадиокомпания «Брест».